Война богини прихожости. Шановны Иномата. Дозвольте снять печать. Дозволяю. Так, яны зовуть мяне найпрыгажэйшым протагонистом. Дарк Шнайдер. Нам загадали знішчыць Дарк Шнайдера. Пакуль ён не стаў большай загрозай, мы мусім яго забіць. Вы мне не раўня, дурні! Зараз моя чарга! Вы все ніколі не будете вартымі біцца са мной! Порву тебе на кавалки, Дарк Шнайдер! Ты помрешь, коли твоих вартовых забить. Спадзяюся, здрадніка больше не будет. Надышоў час, калі я нарэшце здольная забіць цябе сваімі руками. Не атрымаецца. Калі мы не спынім яго, свет будзе разбураны. Гэта знак адраджэння богіні разбурэнню Антрасакса. Зараз нам патрэбна твоя моц, як ніколі больш. Вырытай мяне, Дарк Шнайдер. Мне неспокойно. Быццам нешта дрэннае мусіць здарыцца. Пройди до меня, мудрец Саиду! Скопи 7 ключов! Расчини пекельную браму! Дякую за прагляд. Тисніце падабайкі, пішыце ў каментары, што б хацелі пабачыць у наступных відэа і распаўсюджвайце відэа. Да сустрэчы!